Што за фокус прыдумаў Лукашенко, чаго ён бесіцца і каму пагражае, а таксама якую смеласць не даравалі 5 афіцэрам беларускай міліцыі. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Пагрозы чыноўнікам, новы хітры план і прамая хлусня. Першы працоўны дзень 25-го года Лукашенко прысвяціў будучым выбарам. На нарадзе сабралі яго давераных асобаў, сярод якіх вельмі разнастайныя персанажы. Ад звыклых Баскова, Эйсмонта, Румоті, Качанавай да камічнага гомельскага военкома Крываносава, вядомага перадачай энергіі ад Лукашэнкі і вось гэтым крынжам у эфіры АНТ. Это вот, как нас называют, я батьки. Вы я батька? Я батька. Ты, я, мы батька. Классно. Але ж падобна, што гэтымі няеглымі перформансамі гомельскі ваенком звярнуў на сябе ўвагу самага галоўнага гледача. Таму і трапіў цяпер у каманду, якой Лукашенко, не хаваючыся, абяцае пасля выбараў шчодрую падзяку. И я благодарен вам, что вы согласились на это. Обещаю вам, что если народ проголосует за нас, то я вас не подведу. Для меня, вы знаете, это самая тяжелая ноша. Говорят, батька, доверяем и прочее. Это самое страшное. Для президента, думаю, что и для других тоже. Доверие надо оправдывать, тем более мне. Задача ў гэтых персанажаў вельмі простая – імітаваць перадвыбарчую кампанію замест Лукашэнкі. І сам ён гэта таксама прагаворвае адкрыта. Маўляў, у яго куча планаў. І ў царкву на раство схадзіць, і ў Кітай злятаць, і прэмію ўручыць, і гэтак далей. Але ж пасля 20-го года зусім забіць на перадвыбарчую агітацыю Лукашенко таксама пабойваецца. Таму і прыдумаў вось такі гібрыдны варыянт, што яго перадвыбарчая кампанія як бы і ідзе, але ж ён асабіста ў ёй не ўдзельнічае. Вся нагрузка ляжет на вас, и я вас очень прошу 2-3 недели поработать так, чтобы люди увидели, что мы не отказываемся от предвыборной кампании. Лукашенку, падобна, гэты план вельмі падабаецца, бо па яго задуме і адграбаць ад народа, калі што, будзе не ён, а яго міньёны. Я подбирал доверенных лиц еще и с той целью, и прицелом, что вы ведь все причастны к той политике, которую мы осуществляем. Поэтому, если будет критика со стороны народа, вы же не спихнете там, на кого-то или на президента. Вам придется нести в какой-то степени ответственность за то, за что нас будут критиковать люди. Ну і не абышлося без класікі. Будущий год будет непростым. Тут Лукашенко пачаў скардзіцца на эканоміку, а таксама прыгразіў сваім чыноўнікам, што калі яны не прыдумаюць, што рабіць з цэнамі, то хай тады чакаюць праблем. Цены мы будем наблюдать. Формулу, которую я назвал справедливостью в ценообразовании, мы подготовим. Правительство заканчивает эту работу. Если правительство не способно это сделать, значит, будет делать другое правительство. Таксама Лукашенко анансаваў чарговы ператрах, які ў самай бліжэйшай будучыні чакае беларускі бізнес. Калі коротка, то буйным прадпрымальнікам выводзіць іх жа ўласныя грошы з Беларусі будзе забаронена. Вообще деньги, заработанные в Беларуси, должны работать на Беларусь, потому что это деньги наших людей, трудом заработано. Но это в первой половине будущего года мы к этой теме еще раз вернемся. Ну і як гэта часта бывае, чым далей, тым больш Лукашенко пачаў закіпаць. Нечакана аказалася, што яго вельмі раздражняюць заклікі апазіцыі галасаваць супраць усіх кандыдатаў. Границы легко вякать, надо приезжать сюда и участвовать в выборах. Как приехать, на этот вопрос несколько раз уже отвечали. Никакого издевательства, никаких политзаключенных у нас нет. Не собираюсь я там, как президент, давить на кого-то. Затым адразу жа Лукашенко правёў нараду на тую ж тэму выбараў з кіраўнікамі абласцей. Там ён таксама асабліва не хаваў, чаго хоча. Лукашенко даў загад арганізаваць падвоз людзей на ўчасткі, а таксама пры патрэбе выкарыстоўваць і міліцыю, і нават вайскоўцаў. Улічваючы, што Лукашенко як мантру пастаянна паўтараў на гэтых сустрэчах, што ўсё трэба рабіць па законе і ні ў якім разе не парушаць заканадаўства, то гэта так сабе званочак. Такія заявы абяцаюць дзікія фальсіфікацыі і максімальную жорсткасць сілавікоў пры любым намёку на пратэсты. Лукашенко паўтарыў свой стары фокус. Сёлета ў Беларусі зноў адключалі YouTube у навагоднюю ноч. Праўда, у адрозненне ад мінулага года гэтым разам быў недаступны і Instagram.
А Тэлеграм справіўся і без Лукашэнкі, бо быў перагружаны ва ўсім усходнееўрапейскім рэгіёне. Тым часам так званыя канкурэнты Лукашэнкі на выбарах робяць усё, каб беларусы, барані Божа, ні ў якім выпадку не пайшлі за іх галасаваць. Цяпер камедыю ламае кіраўнік праўладных лібералаў Олег Гайдукевіч. Ён паказаў свае перадвыбарчыя улёткі, якія ў першую чаргу дэманструюць стаўленне самога Гайдукевіча да свайго патэнцыйнага электарату. На іх дэпутат і лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі паказвае фігу, а пасярод сцяга ЕС ззяе дзірка. Тэкст наступны, цытата: «Беларусь не аддадзім. Амерыканцам мірная Еўропа, якая развіваецца, непатрэбная, як непатрэбная спакойная квітнеючая Беларусь. Яны хочуць, каб мы былі на каленях і даведзеныя да галечы, як Украіна. Не дачакаюцца». Канец цытаты. 5 сілавікоў будуць судзіць за смеласць і чалавечнасць. Гаворка пра былых афіцэраў Жодзіна, Дмітрыя Удовіна, Андрэя Дарожку, Вячаслава Ільіча, Ігара Кісляка і Віталя Папроцкага. У жніўні 20-го яны запісалі зварот, у якім папрасілі сваіх калег не быць карнікамі. Прычым афіцэры звяртаюцца да калегаў вельмі акуратна. На самім відэа бачна, што яны робяць гэта ад сэрца, а не з выклікам. Поэтому мы призываем к соблюдению законности и помните о своей присяге. Кому вы служите, какая цель. И служите вы не за зарплату, не за пенсию, а вы служите за идею порядка, закона, послушания всех граждан, вне зависимости от их должностей, званий, национальности и всего прочего. Спасибо. Надеемся на ваше понимание и вашу честь офицеров. Праўда, вынік гэтага звароту вельмі сумны. На ўсіх 5 завялі крымінальныя справы. Іх вінавацяць у нанясенні шкоды нацыянальнай бяспецы Беларусі і распальванні варожасці. Цяпер афіцэрам, якія папрасілі сілавікоў заставацца людзьмі, пагражае ад 5 да 12 гадоў калоніі. Невядомыя падрабязнасці вядомай справы. Аказалася, што больш за год таму арыштавалі былога дырэктара Белакта Алексея Грытусева. Большасць частку кар'еры ён займаўся продажамі малочнай прадукцыі. Выглядае, што менавіта гэта і прывяло яго ў следчы ізалятар у рамках разборак па вядомай малочнай справе. У маладосці Грытусеў працаваў на малочным заводзе ў Камянцы. Пасля быў намеснікам генеральнага дырэктара на савушкавым прадукце. У 2007-2011 годах ён кіраваў ваўкавыскім малочным прадпрыемствам «Белакт». Пасля з дзяржаўнай працы Грытусеў сышоў, а вось у малочнай сферы застаўся. Апошні час перад арыштам ён займаўся бізнесам у падмаскоўным горадзе Пушкіна, стварыўшы там кампанію «Оптыма Фуд». Мяркуючы па інфармацыі з сайта прадпрыемства, кампанія прадавала ў Расію малочную прадукцыю з Лепеля, Шчучына, Маладзечна, Барысава і Слуцка. Калі ў лістападзе 2023 года закруцілася малочная справа, па якой затрымалі кіраўніка бабулінай крынкі Скітава і памочніка Лукашэнкі Ігара Брыло, гаварылася пра арышт 1,5 дзесятка іншых фігурантаў. Цяпер высветлілася, што адным з іх і стаў Грытусеў. Ён знаходзіцца ў следчым ізалятары і чакае суда. Нашыя крыніцы кажуць, што гаворка ідзе пра абвінавачванні ў адкатах ад дылераў за пастаўкі таннай прадукцыі. Тое ж самае, напрыклад, было ў цукровай справе, па якой затрымлівалі дырэктараў цукровых заводаў у 2020 годзе. Прысуды тады былі жорсткімі. Тыя, хто браў хабар, атрымлівалі па 11-13 гадоў калоніі. Тыя, хто даваў, па 7 гадоў. Нешта падобнае будзе і цяпер з малочнікамі. Каманда Лукашэнкі пра жорсткія разборкі і яго паказальныя разносы чыноўнікаў з гэтай нагоды ўжо прагучалі. Займитесь принципиально. Вчера я поручил председателю комитета всех переписать, всю собственность, а собственность там немерено. Собственности там немерено. Все должно быть изъято в доход государства. Ущерб мы видим, умножайте на 3, не все увидели, а может на 5. Согласуете со мной. Вся собственность должна быть у государства. Присаживайтесь. Обнаглели до крайности.
За першыя дні Новага года ў Беларусі адбылося адразу некалькі трагічных гісторый. На аўтадарозе Мінск-Ворша мужчына, які ехаў з жонкай і малым дзіцём, не справіўся са сваім аўтамабілем. Мужчына вылецеў у кювет і перакуліўся. У выніку жонка кіроўцы атрымала траўмы, але выжыла. А вось іх паўтарагадовая дачка загінула на месцы. Паводле папярэдняй інфармацыі, адной з прычынаў здарэння мог стаць гранічны занос задніх шын аўтамабіля. У Мінску кіроўца тралейбуса на смерць збіла жанчыну, якая перасякала праязную частку на самакаце. На месца прыбылі ратавальнікі і хуткая дапамога, але яны зафіксавалі смерць самакатчыцы. Загінулай было 60 гадоў. А ў Барысаве проста сярод белага дня памёр пакупнік у мясцовай краме. 64-гадоваму мужчыну раптам стала блага. Выратаваць яго не змаглі. Паводле экспертызы, прычынай бяды стала хвароба сэрца. Крывавае свята. У першы жа дзень 25-го года расіяне абстралялі Кіеў. Разбураныя некалькі жылых дамоў, аўтамабілі і трамвайныя шляхі. Пачаліся пажары. Вядома, як мінімум пра 2 загінулых, яшчэ 5 чалавек атрымалі траўмы. Таксама 1 студзеня абстралялі Херсоншчыну. Там пацярпелі 10 чалавек, 2 загінулі. А ў Горках пачатак году адзначыўся стралянінай сілавікоў. Мясцовыя даішнікі хацелі спыніць «Жыгулёнак», але ён толькі паддаў газу. Пачалася пагоня, падчас якой усе заклікі спыніцца кіроўца «Жыгулёў» проста ігнараваў. У выніку, каб спыніць аўто, даішнікі пачалі страляць па колах. Аказалася, што за рулём машыны быў 16-гадовы навучэнец каледжа, які вёз 24-гадовага хлопца, якому належала аўто. Правоў ніхто з іх не меў. Цяпер малалетні гоншчык атрымаў 8 адміністрацыйных пратаколаў, а на паўналетняга ўладальніка «Жыгулёў» склалі 3 пратаколы і адправілі яго ў ізалятар. Першая страта Новага года. 2 студзеня памёр былы дырэктар гомельскага тэатра лялек Дмітрый Гарэлік, які кіраваў тэатрам з 1992 па 2024. Год таму, у мінулым студзені, яго затрымалі і судзілі за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, то бок за нейкі лайк альбо рэпост. Праваабаронцы тады так і не даведаліся, у чым канкрэтна абвінавачвалі мужчыну і якое рашэнне вынес суд. Але пазней стала вядома, што пасля суда дырэктара звольнілі з працы. Дмітрыю Гарэліку было ўсяго толькі 63 гады. 1,5 літра грошай. За некалькі дзён до Новага года пара з Брэста вырашыла адкрыць слоік, куды 1,5 года кідаліся манеты ад 50 копеек до 2 рублёў. Падлічвалі багацце 20 хвілін. У выніку сума сабралася даволі прыстойная – 1413 рублёў, ці каля $410. Ва ўсялякім выпадку неблагая знаходка напярэдадні доўгіх святаў. Ці то незвычайная паслуга, ці то святочны жарт. У Беларусі з'явіліся даядальнікі навагодніх салатаў. Яны прапануюць свае паслугі на пляцоўках бясплатных аб'яў. Маўляў, калі ў вас няма сілаў на заветраны аліўе, а выкідаць шкада, то чалавек гатовы дапамагчы. Праўда, вам прыйдзецца трохі даплаціць такому работніку. Па адной з аб'яў такая паслуга каштуе 10 рублёў. Праўда, аб'ёмы ежы, якую даядальнік гатовы спажыць за гэтыя грошы, не ўдакладняецца. Вось такія навіны. Падпісвайцеся на канал, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Добрых выходных!